Кодекс канонічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Хвала Христу, паважаныя радыёслухачы нашай каталіцкай станцыі Радыё Марыя і, вядома ж, нашыя YouTube-гледачы. Транслюемся на YouTube? Дзякую Богу, мне сказалі толькі што транслюемся. У эфіры, як і вельмі часта па аўторках, праграма «Кодекс канонічнага права» з ксяндзом канонікам Дмітрыем Пухальскім, які займае важную пасаду канцлера курыі Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі нашай. І вітаем, хвала Христу. Хвала навекі, вітаю ўсіх. З дазволу ксяндза Дмітрыя я бы хацеў, перш мы працягнем абмяркоўваць, значыць, скажем так, раздзелы кодекса, прысвечаныя біскупам, адказаць на ажно цэлыя два пытанні, якія за апошні час дайшлі сюды. Дайшлі сюды фактычна на Радыё Марыя. Итак, давайте паспрабуем. Я буду цытаць даслоўна з захаваннем, так сказаць, лексікі і пунктуацыі. Хвала Христу. Прашу, калі магчыма, задаць маё пытанне паважанаму ксяндзу Дмітрыю Пухальскаму. Ведаю, што чалавек, ахрышчаны дзіцём у 2-гадовым узросце праваслаўным святаром у савецкі час, бацькі якога таксама былі ахрышчаны ў праваслаўі, пры прыяднанні да каталіцкага касцёла будзе лішыцца католікам усходняга абраду. Лагічна. Так. Калі ён ходзіць да касцёла і моцна жадае практыкаваць лацінскі абрад, то ці неабходна дазвол на афіцыйны пераход у гэты абрад? Першае пытанне, як бы мы вылучаем. Ці магчыма застацца фармальна каталіком візантыйскага абраду і практыкаваць лацінскі абрад на сістэматычнай аснове? Ну, тут адказ ужо ў самім пытанні, фактычна. Так. І вось яшчэ. Далей ідуць такія чыста юрыдычныя нюансы. Чалавек піша: на жаль, адсутнічаюць і дакументы аб хросце ў праваслаўі. Што патрэбна рабіць у такім выпадку, каб прыяднацца да каталіцкага касцёла? Тут, я так разумею, маецца на ўвазе больш шырокі акт выхаду са схізмы ўвогуле, ніякага ўрачыстага сцверджання, але гэта можа быць проста мая здагадка. Тут, прынамсі, так не напісана. І ці можна такой асобе, якая ходзіць штонядзелю да касцёлу, але не прайшла прыяднання да яго, спавядацца і прыступаць да камуніі ў касцёле, ці трэба заставацца без гэтых сакраментаў? Вяліка дзякую, калі знойдзеце магчымасць адказаць. Дмітрий Касперскі. Дзякую вялікі, Дмітрый, за пытанне. Іх тут ажно 4 я налічыў. Насамрэч так. Вось іх ажно 4 пытанні, і сапраўды, варта гэтую тэму, напэўна, яшчэ раз закрануць, бо это сапраўды пытанне, якое датычыць вельмі многіх нашых вернікаў. Вось, бо сітуацыя жыццёвая вельмі розная. Сітуацыя даволі стандартная. То есть чалавек у дзяцінстве быў ахрышчаны праваслаўным святаром. Вось, у савецкія часы касцёла не было, і тым болей бацькі яго былі праваслаўны, наколькі я разумею. Ну так. Так. То есть фармальна чалавек з'яўляецца членам праваслаўнай царквы. З'яўляўся. Хрышчэнне з'яўляецца. Добра. З'яўляўся членам праваслаўнай царквы. Пасля гэтага ён вырашыў уз'яднацца з каталіцкім касцёлам, так назовём. Дыпламатычна будзем. Так, з каталіцкім касцёлам, то есть і такі абрад называецца прыняцце ў лона каталіцкага касцёла тых, хто быў ахрышчаны ў іншых хрысціянскіх супольнасцях або касцёлах. І гэтую норму рэгулюе 112 канон, 112 канон Кодексу канонічнага права, таксама і новая рэдакцыя пасля добра вядомага моту пропрыю де конкордзе інтэркодыцы з папы Францыска з 2016 года. Аб чым тут ідзе гаворка? Першая рэч, пра якую трэба памятаць, то есть калі чалавек, будучы праваслаўным, прычым праваслаўным такім, што, як і наш шаноўны Дмітрый, то есть дзе, хутчэй за ўсё, не было ні адзін з бацькоў не быў католікам, то есть ён быў ахрышчаны ў царкве і так далей, сам пераход з праваслаўны каталіцызм патрабуе тое, што было названа ці фармальным актам, ці нейкім іншым чынам патрабуе вызнання веры. Прычым вызнанне веры, якое чытаецца, якое знаходзіцца пры
каноне 833 гэта пашыранае, да? То есть не толькі тое, што мы чытаем у нядзельнай святой імшы, гэта першая частка это вызнання веры, ну і плюс гэтым чалавек абяцае паслухмянасць біскупу Рыму, калегіі біскупаў, то есть усё это настаўніцкі інстытут касцёла, ўсё тое, што касцёл навучае, чалавек абяцае паслухмянасць гэтаму інстытуту, да, і такім чынам становіцца членам каталіцкага касцёла. То есть это першы этап, першы крок, які такі чалавек павінен зрабіць. Без гэтага чалавек не можа лічыцца католікам. Да, ён будзе праваслаўным, вось, можа ў касцёл хадзіць, наконт сакраментаў пазней скажу трошкі. Тут цікавае пытанне пра парадак таксама. Фактычна, там, наколькі разумею, каб цалкам з'яднацца з царквой каталіцкай, то трэба яшчэ і прыняць цела Хрыста і паспавядацца. Гэта ўжо, скажем, такое... Факультатыўнае? Не факультатыўнае, толькі гэта пакуль адзін з пунктаў гледжання права, да, бо не заўсёды не кожны чалавек можа камунію прыняць. Пра гэта таксама будзем казаць. Так. Бо з хростам пытанняў няма, асабліва калі это быў праваслаўны, там быў хрост і канфірмацыя адразу. Вось тут пытанне з камуніяй можа быць, поэтому такое, скажем так, трошкі... Зараз мы зразумелі, што калі спадар Змітрый вызнаваў урачыста веру каталіцкую, то яго можна лічыць грэк-католікам. Значит, урачыста. Просто чытаў вызнанне веры, так, у прысутнасці свайго пробашча. Альбо не святара дэлегаванага ім. Ну і разумеў, што робіць. І разумеў, што робіць, падпісаў, прычым это пашыранае вызнанне веры. То есть не нядзельнай святой імшы разам з усімі, это трошкі іншая справа. Да? Вось это першы крок. І другі крок, калі чалавек стаў католікам, добра заўважылі католікам абраду ўсходняга, касцёла ўсходняга. І тут ёсць, скажем так, некалькі магчымасцяў. Першая, самая простая, да якой па сутнасці робяць так усе. Робяць так усе, скажем так. Многія. Да, то есть чалавек застаецца фармальна католікам усходняга абраду, нішто яму не перашкаджае, пра гэта права таксама гаворыць, прымаць усе сакраменты ў касцёле абраду лацінскага. Таксама, як і наадварот. Але рэгулярнае прыняцце сакраментаў ніякім чынам не змяняе яго прыналежнасць да царквы свайго права. Так. Регулярно принять сакраменту не змяняе, але чалавек можа это рабіць. То есть можа спакойна кожную нядзелю хадзіць у касцёл лацінскага абраду, да, спакойна прымаць сакраменты, спавядацца, прымаць святую камунію. Зноў-такі няма перашкодаў, гэта ўжо трошкі іншы аспект. Вось, але лічым, што ўсё нармальна у чалавека, што можа это рабіць, да? Спакойна гэта можа рабіць. Так? Іншая сітуацыя, калі чалавек ўсё ж такі захоча фармальна змяніць свой абрад. Тут ёсць две асноўныя дарогі. Першая дарога, можа, самая простая, это сакрамент сужэнства, да, з асобай гэтага абраду. Это не залежыць ад палавой прыналежнасці? Не залежыць ад палавой прыналежнасці. У сужэнстве павінен быць мужчына і жанчына, толькі гэта... Я маю на ўвазе, што проста я чуў адзін раз такую інсінуацыю, што толькі жанчына так можа зарабіць. Не. Лацінскае права гаворыць так, пры уступленні ў сакраментальны сужэнскі саюз. Да? То есть пры уступленні ў сакраментальны сужэнскі саюз чалавек можа прыняць абрад свайго сужонка. Это зноў-такі дзейнічаюць два бакі. Як адзін, як другі. Чаму? Каб у сям'і ўсе былі аднаго брату. Тут няма ніякіх праблем. Прычым пры заканчэнні трывання сужэнства, да, то есть калі адзін з бакоў памірае, альбо, напрыклад, сужэнства нейкім іншым чынам перастае існаваць, так? Цяжка уявіць, але ёсць нюансы, зараз не будзем пра іх. Але тым не менш, чалавек можа альбо застацца ў гэтым браце, альбо вярнуцца ў свой. То есть, бачу, тут перспектыву сапраўды даволі шмат. Другая дарога такая трошкі больш складаная, гэта праз атрыманне рэскрыпту апостальскай сталіцы. Так, атрыманне рэскрыпту, зноў-такі, калі чалавек звяртаецца ў апостальскую сталіцу, больш канкрэтна ў кангрэгацыю ўсходніх касцёлаў, па пытанні змянення сваёй абрадавай прыналежнасці. Вось, і кангрэгацыя тады дае адказ, так ці не так. На практыцы гэта ліст каму пробашчу, нунцыю? На практыцы, зараз скажу, як цяпер будзе выглядаць, па меншай меры не паабяцалі, што так будзе выглядаць. Чаму? Таму што архімандрыт наш Сергей Гаек, ён мае у гэтай матэрыі правы дэцызіяльнага біскупа, епархіяльнага біскупа ўсходняга для того, каб даваць такі дазвол. То есть, бо ўсходняе права што гаворыць? Такі дазвол, то есть это рэскрыпт апостальскай сталіцы, мяркуецца, што ён існуе, калі біскупы абодвух абрадаў на месцы
згодзяцца паміж сабой па гэтым пытанні. То есть, калі два біскупы ўсходніх абрадаў, лацінскага абраду і ўсходняга абраду скажуць так, мы згаджаемся, каб гэты чалавек змяніў абрад, то лічыцца, што апостольская сталіца таксама это згаджаецца. Поэтому уже можна не звяртацца да апостольскай сталіцы, а вырашыць на ўзроўні мясцовай іерархіі касцёла. Гэта вельмі важна, і гэта трэба падкрэсліць, таму што быў доўгі перыяд часу, калі мы не до канца разумелі правы, скажем так, і абавязкі апостольскага візітатара. А цяпер, і ў гэтым быў нюанс. Да? Чаму? Таму што архімандрыт Сергей Гаек, ён не з'яўляецца біскупам. Ну так. Ён з'яўляецца самафорным архімандрытам. Так, архімандрытам, але ён таксама мае абавязкі ардынарыя. Выдатна. Так. Толькі, як мы ўжо казалі, ардынарыі і біскупы трошкі розныя рэчы. Не, ну але тым не менш, гэта вельмі добры знак, што отец Сергей нарэшце пацвердзіў, што з'яўляецца ардынарыем. Это пацвердзіў кангрэгацыя, мы пісалі пісьмо туды. О, выдатна. Так, было, ёсць афіцыйны адказ, таму гэта пытанне, будзе вырашацца трошкі інакш. Хаця, кажу, фармальна, з гэтым, мне здаецца, на мой памяці две асобы звярталіся да архімандрыта, каб эту справу вырашыць. То есть, не так много людзей, не так многім людзям можа залежаць на фармальным змененні свайго абраду. Бо чалавек католік ходзіць у касцёл, хадзі на здароўе. Калі можа пачацца, калі это можа стаць важным? Сужэнства. Сужэнства і святарства. Вядома. Вось гэта дзве рэчы. Прычым сужэнства якой сітуацыі? Калі збяруцца два такіх кліента, і павянчае дыяканах. Дыякан-то паўбяды, што несапраўднае будзе, понятно? Так. Вось, але калі, напрыклад, нават іх святар павянчае каталіцкі лацінскага абрада двух католікаў усходняга абраду. Грэк-католікаў. Так, ён над імі не мае юрысдыкцыі. О, як. Так. І ў гэтым выпадку, калі вось двух такі сабяруцца, трэба альбо аднаго з іх пераводзіць на лацінскі абрад, альбо прасіць зноў-такі дазвол на заключэнне сужэнства альбо ў пробашча усходняга абраду, альбо ардынарыя, то есть архімандрыта. Тут, я так разумею, фармальнасці не надта важныя, і парадак дзеянняў ён не радыкальна прынцыповы. Вось, груба кажучы, ён, наш спадар Дмітрый, ён грэк-каталік адназначна. Пакуль што, напэўна, мы там не ведаем яго сямейнай сітуацыі, і ён, напрыклад, жэніцца з рыма-каталічкай. І фактычна тут ужо не мае значэння Пачакайся, да сакраменту ён не можа памяняць абрад. Да, не, але можа падчас заключэння альбо падчас трывання сужэнства. Падчас заключэння, груба кажучы, у працэсе. Так, у працэсе. Альбо у працэсе трывання сужэнства таксама заўсёды это можа зрабіць. І даруйце за такое пытанне, але да мяне адзін раз звярнуліся і спыталі, наколькі гэта, фактычна, ці можна бегаць з абрада ў абрад у такім сужэнстве. Ведаеце. Не, я разумею, што практычныя мэты абсалютна ніякія, але мне людзі адзін раз такое пытанне задалі. Там была жанчына рыма-каталічка і хлопец грэк-каталік, і ў іх нейкія былі на гэты конт, скажем так, цёркі. Скажем так, унутрыкаталіцкія міжабрадавыя цёркі, калі можна так выказацца. Трэба, канешне, памятаць, што касцёл адзін. Адзін святы каталіцкі апостольскі касцёл, тым больш і католікі ўсходняга абраду, католікі лацінскага абраду гэта касцёл належаць. Конечно. Вось, таму нема... фармальна можна. Фармальна можна бегаць, толькі помню, што касцёл тоже не трамвай. Захацеў зашоў, захацеў выйшаў на каждый месяц альбо кожны год. Не в гэтым справа. Вось. Толькі трэба разумець, што свае міжабрадавыя цёркі можна вырашаць якось па-іншаму. Конечно. Не абавязкова заўсёды. Такая сітуацыя ёсць, напэўна, трэба размаўляць з людзьмі. А наконт сужэнства я хацеў спытаць. У такім выпадку, калі два грэк-каталікі бяруць шлюб у лацінскага святара, сужэнства, яно сапраўдна, але недастойна праведзенае? Яно не сапраўдна. Яно нават не сапраўдна. Чаму? Таму што кананічная форма сужэнства, калі сужэнства з'яўляецца сапраўдным, калі заключана ў прысутнасці альбо ардынарыя, альбо пробашча, альбо святара, альбо дыякана, тут з дыяканам ёсць нюансы, дэлегаваным адзін з іх. То есть для сапраўднасці патрэбна дэлегацыя яўная, альбо пробашча, альбо ардынарыя. А тут эклезія суплет можа працаваць. Просто вы самі разумееце, што ў нас такая сітуацыя з грэк-каталікамі, што іх даволі мала, і таму не ўсе проста ведаюць, што яны ёсць. Тут хутчэй за ўсё эклезія суплет будзе працаваць, толькі калі цяпер ужо святары пра гэта ведаюць. Цяпер ужо ясна. Ён не павінен так паступаць. Конечно. Інша справа, калі перад дэканкордія, то есть калі там можа не ўсё так ясна было, тады можа там і дзейнічала эклезія суплет, але это пытанне заўсёды такія. І сакрамент пасвячэння? І сакрамент пасвячэння таксама, бо понятно, лацінскі біскуп не можа пасвяціць ні ўласнага падданага, вось поэтому таксама можна прасіць. Тады ўжо трэба, каб
кандыдат да прыняць сакраменту пасвячэння, просто быў таго абраду. А ён сапраўдна будзе сакрамент ці не? Сапраўдны, заўсёды будзе сапраўдны. Калі біскуп не свайго пасвяціць, ён пападзе ў пакаранне кананічнае, і на працягу года не зможа нікаму удзяляць сакрамент пасвячэння. Злыя языкі кажуць, што дзесьці на тэрыторыях СНД жыве адзін святар, які, скажем так, не ў Беларусі. Вось, і ў яго там, так скажем так, атрымалася цікава, што ён не да канца быў у тэме, яго рукапаклалі грэка-каталікі паважаныя, украінскія, а ён там насамрэч рыма-каталік, але імша ў яго сапраўдныя, усе сакраменты сапраўдныя. Я ведаю, пра каго святарадзе гаворка, вось. І, тут ужо сапраўднасць сакраменту пасвячэння. Гэта уяўляць сабе радыкальна важна, што калі б зараз мы даведаліся, што гэта было бы несапраўднае пасвячэнне, то гэта проста жах. Гэта адразу трэба... Святара ўжо вельмі многа даў святарства. Гэта так. Гэта, канешне, так. Не, тут зусім іншая справа, бо што тычыцца сакраменту сужэнства і святарства, яны такія трошкі, можа, дыяметральна супрацьлеглыя, у якім сэнсе. Для таго, каб сужэнства было несапраўдна, даказаць там даволі лёгка. Злыя языкі гавораць, што кожнае сужэнства можа даказаць, што несапраўдна. Прафесійныя суддзі дакажуць, што кожнае сужэнства несапраўдна. Дакажуць, калі за гэта ўзяцца. І таму сужэнства цешыцца прыхільнасцю права. Заўсёды гаворым, пакуль не даказана, што яно несапраўднае, яно сапраўднае. Нават калі эвідэнтна бачыць, што несапраўднае, але трэба даказаць, правесці працэс, нават скарочаны, калі ўжо зусім няма часу і не хочацца, але працэс павінен быць. Што тычыцца сакраменту святарства, даказаць, што святар быў высвечаны несапраўдным чынам, то вельмі цяжка. Хіба што ёсць вельмі эвідэнтныя прычыны. То есть для сапраўднасці сакраменту пасвячэння патрабуецца, каб быў біскуп, і каб кандыдат быў ахрышчаны. І мужчына. І мужчына ахрышчаны, і плюс інтэнцыя, понятно. Аднаго другого. Все. Іншая справа даказаць, абрадаваць, понятно, даказаць хацеў, не хацеў, прымус, не прымус, это вельмі У крайнім выпадку самае жахлівае, што можа быць, гэта там святар будзе прызнаны якім-небудзь схізматыкам, я так разумею, але ўсё адно сакраментальную ўладу яго будзе. В том-то і справа, да. Ён можа быць пакараны, ён можа нават пасля быць выдалены з духоўнага стану, самая цяжкая пакаранне для святара, якое можа быць, але тым не менш сакрамент застаецца. Ясно. То есть вот сакраментальная ўлада, сакраментальная печатка у святара застаецца, і таму ўсе святыя імшы, якія ён цэлебруе, будуць сапраўдныя. Ясно. А так, цяпер наступнае пытанне. Гэта гаспадара Дмітрыя. Значыць, вы грэка-каталік. Пакуль што вы можаце практыкаваць лацінскі абрад на сістэматычнай аснове. Што патрэбна рабіць? Падыдзіце да пробашча і, так сказаць, разам з ім зачытайце ўрачыста пашыраны сімвал веры. Для того, каб стаць католікам. Так. Калі гэта яшчэ не было зроблена. Потым вось ідзе пытанне якраз такі камуніі і споведзі. Так. І запісу ў кнігу трэба, не трэба? Ёсць кніга канвертытаў, так званая, павінна быць у кожнай парафіі. Канвертаў? Канвертаў, так. Яна толькі для інаславных хрысціян ці... Інаславных. Некаторых парафій, дзе так вельмі мала іх, можна іх впісваць кнігу хрост, хаця я не я хацеў спытаць, калі чалавек прыходзіць з іншай рэлігіі, то тады ў кнігу канвертаў не пішацца, пішацца ў хростаў, лагічна. Некая з іншай рэлігіі, конечно, так. Просто ёсць мармоны і сведкі Іеговы. Так. Іх куды аднесці? Не. Тут пытанне проста, быў хрост, не было хросту. Як бы было, там форма парушана, матэрыя. Стоп. Альбо быў, альбо не было, нельга быць хростным, альбо на палову ці не на палову, таксама нельга быць цяжарна на палову. Значыць, не было, там што матэрыя парушана, форма. Там і ёсць таксама спісак супольнасцяў, нават якія называюць хрысціянскім, там, дзе каталіцкі касцёл хрост не прызнае. Значыць, яго не было. Всё. Тут пытанне канкрэтнае, тут на палову не можа быць, поэтому альбо ахрышчаны, альбо не ахрышчаны. Напэўна, калі чалавек не ахрышчаны, впісваецца кнігу хростаў, неважна, кім ён там быў, якая гісторыя яго жыцця. Калі ахрышчаны, канверт, тады заахвочваем, каб была асобная кніга. Напэўна, у мінскіх парафіях яна ёсць у многіх. У маленечкіх парафіях, там дзе-то раз на 10 гадоў здараецца, няма сэнсу асобную кніжку завадзіць, можна ў кніжку хростаў пісаць, робячы адпаведнае пазначэнне, што чалавек тады прыняў, увайшоў у супольнасць. І вось, значыць, вера вызнана, как запіс зроблены, і адразу да споведзі? Вось пытанне цяпер, чакайце. Наконт споведзі, па сутнасці, так.
калі чалавека не мае ніякіх перашкодаў, калі ён да споведзі прыступіць можа. Тут зноў такі правільныя аспекты, праўныя, ўжо і маральныя выходзяць у гэтае, так? Ці калі чалавек, самая простая сітуацыя, што з яго сужэнскім жыццём. Не, гэта універсальна Так, для не. любой споведзі. Так, но просто вельмі часта на гэтым этапе з'яўляецца такая праблемка. Слухайце, а калі канверсію зрабіў адзін з двух сужонкаў, а другая не зрабіла жанчына, што тады робіцца? Пурыфікацыя шлюба? Не, пурыфікацыі ніякай не робіцца, зноў ж такі залежачы другі бок ахрышчаны ці не ахрышчаны. Іх, напрыклад, вянчаў праваслаўны поп. Што тады? Здароўе, як згода трывае, то трывае. Значыць, мы прызнаем, што гэты шлюб трывае проста. Конечно. Як быў сакрамент, то быў сакрамент. Як былі асобы не ахрышчаныя, адзін з іх стаў католікам, напрыклад, другі з-за гэтага пакінуты ўжо прывілей святого Паўла дзейнічае. Вось. Это ўсё было на сужэнскім праве, мы калі разважалі. Што за прывілей? Прывілей святого Паўла, то есть калі існавала сужэнства так званае натуральнае, да, то есть без сакраменту, особо, понятно, неахрышчаныя сакраменту не маглі заключыць. Адзін з бакоў навяртаецца, прымае хрост, другі пакідае яго менавіта па гэтай прычыне. Скажаш, я не буду жыць з ахрышчаным, не буду жыць з католікам. Вось. І тады эмоцыі, значит, заключэння сакраментальнага сужэнства з іншай асобы, першае сужэнства касуецца. Ух ты! Это называется прывілей святого Паўла. Нічога сабе, фактычна, гэта адна з нямногіх сітуацый, калі... Вось того, што я успамінаў на пачатку нашай перадачы. Ёсць такія магчымасці, это прывілей святого. Людзям лепей не ведаць. Ну так, это, конечно, это не часто это здараецца. А то будуць злоўжываць, не дай Бог. Это вельмі не так. Ну, ясна, але змушаць да, так сказаць... Ну, я не магу назваць гэта празелітызмам. Змушаць да вяртання ў лона каталіцкай царквы адзін сужонак другога не мае маральнага права такога. Да, то есть перад тым яшчэ гэта там трэба паразмаўляць, конечно, можа ён захоча прыняць хрост, так? Але прымусова не. Прымусова не. І ў рускім тлумачэнні, калі ён не захоча жыць, не вознася хулы на тварца, ось тады ўсё ж такі кажу, это справа вельмі рэдкія прывілей святого Паўла, ось таксама прывілей святого Петра, то есть недапоўнае сужэнства. Значыць, акрамя ж жыцця без сакраментальнага шлюбу, якія яшчэ могуць быць у нас перашкоды для того, каб паспавядацца і прыняць камунію? Ну, па сутнасці, вось это немагчымасць прыняць сакраменту споведзі. Да, то есть можа нейкія іншыя. Ну, тут цяжка праверыць, паставіць, каб чалавек толькі вярнуўся ў касцёл, цяжка пра гэта казаць. Я не думаю, што у яго там быў... Ён жа кажа, што не было акту схізмы, ён проста вырас у такім культурным асяроддзі. Поэтому не кажам пра это. Могуць быць нейкія злачынствы, якія, напрыклад, можа толькі апостальская сталіца зняць, напрыклад. Ну, это ўжо... Прыдумаць такую казуістыку можна, конечно, да. То есть чалавек, напрыклад, профанацыі быў на свяцейшых сакрамент, або некалі учыніў фізічны прымус у адносін да біскупа Рыма, напрыклад. Ну, это ўжо прыдумваць, конечно, такіх вот сітуацый можна. Ну, але поэтому звычайная штодзённая наша практыка – это сужэнства. Сужэнскае жыццё чалавека, як там, што адбываецца, то есть як эту справу можна... Тут вынікае лагічнае пытанне, але калі споведь адбываецца перад заключэннем сужэнства, то тады яна сапраўдная. Вось я пра гэта зараз. Бо адразу ўжо ідзе выпраўленне. Не, тут яшчэ ідзе момант ёсць. Яшчэ канон 844 нам кланяецца. Вось які канон, які гаворыць аб тым, што вернікі, тут гаворку пра праваслаўную толькі ўжо ідзе, то есть пра усходнія касцёлы, якія не знаходзяцца ў адзінстве з рымскім касцёлам. Вось гэтым вернікам каталіцкія распарадчыкі годна, то есть и сапраўдна і годна удзяляюць сакраманты споведзі, камуні, намашчэння хворых, калі тыя просяць адпаведным чынам падрыхтаваны. Да, то есть, калі нават чалавек праваслаўны просіць каталіцкая святара споведь, камуні, намашчэння, вот гэтыя 3 сакраменты толькі, я сапраўдным чынам сапраўдна і годна іх яму удзяляю. Да, то есть, поэтому нават у нашай сітуацыі, калі жаноўны гаспадар Дмітрый, ён, ну, скажем, фармальна яшчэ не стаў, так, скажем, не павінна быць, вось, но калі фармальна не стаў. Гаспадар Дмітрый, вы калі што не крыўдзіце, гэта тэарэтычнае разважанне, проста мы нічога благога пра вас не думаем. Так. Калі такая сітуацыя стала, то есть фармальна чалавек можа прыступіць да сакраментаў, вось, і каталіцкі распарадчык іх годна ўдзяляе. Там проста ж ёсць такое замкнёнае кола, каб прайсці сакрамент вянчання, ну я вянчаўся даўно, я ў грэк-католіку вянчаўся, я блага памятаю, але, па-моему, трэба паспавядацца перад тым, як. Не веру, што вы даўно вянчаліся. Калі вянчаўся? 23 гады таму.
Ну, 23 не так давно. Калі жонка слухае, на мяне заб'е дома. Ну, вось так. Але была споведь перад Нет, вянчаннем. конечно, споведь ёсць, она павінна быць. Ці няма тут такога замкнёнага колу, што каб прыйсці да споведзі, то трэба, значыць, быць у шлюбе, а каб быць у шлюбе, то трэба прыйсці да споведзі. У чым справа, да? Калі чалавек споведь, чаму ёсць перашкоды? Не таму, што без шлюба жывіце, а таму, што чалавек трывае ў граху. І не збіраецца нічого з ім зрабіць. А як вы заўтра павянчаецеся сёння, ну тады... Ну ясна, тут ёсць пастанова выправіцца, да, і хочаце жыць паводле Божага права. Тут якраз гэта ўсё нормально. Могуць быць іншыя нюансы, але з гэтым якраз ўсё нормально. Поэтому і таксама канфесійная прыналежнасць тут уже можа быць так, бо калі вянчаецца каталік з праваслаўным і калі паспавядаліся адзін і другі, мы камунім удзяляем аднаму і другому. Можна яшчэ одно важнае, кароткае дакладняючае пытанне. У нашай краіне ёсць неопратэстанцкія дэнамінацыі, пераважна гэта баптысты і пяцідзясятнікі. Прычым баптысты, яны ў нас гістарычныя. Пяцідзясятнікі, ну, таксама, але ў меншай ступені. Але вось ёсць такая сітуацыя, напрыклад, жонка нейкага чалавека, яна з'яўляецца баптысткай. І вось ёсць які алгарытм дзеянняў, калі яна баптыстка ад нараджэння, і які алгарытм дзеяння, калі яна непасрэдна баптысткай стала ў выніку нейкага акту пераходу з іншай канфесіі, напрыклад, з праваслаўя. Ну вось, тут ёсць две розныя справы. Калі чалавек... Калі з каталіцтва, то ясна, што трэба каяцца ў ерэсе, канешне. Ну так, а калі з праваслаўя, то з двух ересей, ну, але яшчэ схізмы. Ну, это так, это як жартам. Вось, справа ў чым, калі чалавек, скажем, як мы сёння сказалі, вырас у гэтай культуры, да, то есть ён быў ахрышчаны як баптыст, ну, не ў дзяцінстве, можа, там трошкі... Ну, ў дзяцінстве не можа, канешне. Да, вось, я пра гэта кажу, трошкі ў больш дарослым узросце. Вось, то алгарытм такі самы, толькі без ўсёй гісторыі з усходнім касцёлам. Чаму? Таму што каталік, калі ты баптыст, пяцідзясятнік, альбо лютеран, то есть гэта вось лацінскі кірунак пратэстантызму, які адышоў, яна адразу становіцца католікамі лацінскага абраду пасля прачытання сімвала веры. То есть тут новых ніякіх пытанняў няма. А вось калі ён быў хрышчаны ў праваслаўных, а потым практыкаваў... А вось тут ужо тое самае, што і... Мы абіраем тых, хто да нас бліжэй, фактычна, ў такім выпадку. То есть мы выберем адкуль пашоў разлам. Ну, ясно. Адкуль пашоў разлам. Так, калі это праваслаўная, да, то есть вялікая схізма 1054 год, ну, там быў абрат усходні быў, ён ёсць у касцёле каталіцкім. Адкуль пашлі, туды і вяртаюцца. Значыць, глядзім месца хросту непасрэднага. Так. Месца хросту, але таксама прыналежыць бацькоў. То есть, ну, ясна, бацькоў, так. Але дзе ён там сноўдаўся, гэта не так важна. Гэта ўжо матэрыял больш для сакраменту споведзі, па сутнасці ўжо, да. Калі ён не быў каталіком. Бо калі быў каталіком, і пайшоў, то пачынаецца пратэстантызм, яшчэ штосьці па дарозе. Схізматык, еретык, апастат. Гэта ўжо, ну, на жаль, матэрыял для карнага працэсу. Ясна. Тут можа быць карны, можа быць толькі залежнасці ад абставін, можа быць толькі споведзі часамі хопіць, вось. Ну, але тым не менш, што споведь пэўна, якая зарэзервіравана таксама ардынарыю. То есть тут уже альбо любы біскуп таксама можа зняць да пакарання. Ну, гэта ўжо такія іншыя справы. Ну, выходзіць, мы адказалі на ўсе пытанні спадара Дмітрыя. Выглядае, што так. Ну, фактычна, праверце сваё сужэнства, калі яно ёсць, і ўсё, тады будзе добра. Так, другое пытанне. Слава Христу. Ксёндз Дмитрий, к вам вопрос на ККП. Когда участвовал в воскресенье на похоронной и мше, нужно ли быть после нее на обычной? Или это не обязательно? Спадар не подписался. Дзякуй за пытанне. Думаю, таксама такія сітуацыі часамі здараюцца ў людзей. Вось нядзелю яны удзельнічаюць у нейкай святой мшы, якая, ну, скажем так, з'яўляецца чымсьці незвычайным. А хіба пахавальныя імшы ў нядзелю у нас робяць? Ёсць, права літургічна дазваляе ў некаторыя нядзелі пахавальныя імшы. У нядзелі звычайнага перыяда можа быць пахавальная імша. Не можа быць пахавальная імша ў нядзелі адвенту, вялікага посту, велікоднай божанараджэння. У візантыйскім абрадзе не так. Гэта ўжо літургічнае права. Ясна. Да, то есть літургічнае права ў нядзелі звычайныя перыяды, то есть агульныя імшы за памерлых забаронены, але пахавальную можна. Это пахавальная імна. Это такі, ну, это ўжо, кажу, нюансы літургічнага права. Пахавальная, гэта трэба, каб труна стаяла, ці дастатковай інтэнцыі проста? Не дастатковай інтэнцыі, можа быць без труны. Але тады, адпаведна, там фіолетавы колер адзення, гэтак далей. Чорна жа.
Ну, может быть, чорным, может быть, фіолетове. Фіолетове дазваляецца таксама? Наоборот, чорны дазваляецца. Фіолетовы або чорны. А ўсіх сэнзаў чорным служыць, бо, напэўна, больш... Бо такі ён, конечно, такі вельмі... Адпавядае. Я сам люблю, як пахавальна, то чорным служу. Ну, але, па суті, фіолетовы або чорны. Ясна. Так, і тады адпаведным чынам калі такая сітуацыя здараецца, да? То есть, напрыклад, так можа нядзеля звычайная перыяда, штосьці сталася, трэба пахаваць чалавека, пахавальная святая імша, напрыклад, пасля абедаў нейкіх там, бо звычайна так і то робіцца, у нядзелю перад абедам ставіць недзе пахавальную ў касцёлах цяжка. Вось чалавек выканаў запаведь касцёльную ці не? Ну, выканаў. Быць у нядзелю на святой імшы. Што яна сталася пахавальную, так ёсць яна пахавальная, нічого не зробім. А чалавек на святой імшы быў, дай Божа, каб у стане ласкі прыняў святую камунію, абавязак выканаў, нідзе не трэба быць больш. Ясна. Конечно, за сваёй пабожнасці можна пайсці на святую імшу, толькі, пытанне навошта. Тут яшчэ можна трошкі расшырыць гэтае пытанне. Падобная сітуацыя можа быць, што людзі часта пытаюцца, вось спадар не запытаўся, але так, пахаванні здараюцца, таксама ў нядзелю, нічого не зробіш. Але таксама здараюцца таксама святыя імшы з заключэннем сакраменту сужэнства, якія цэлебруюцца ў суботу пад вечар. Ну, тады ў нядзелю можна нікуды не ісці, нармальна святкаваць вяселле. Так, вось пра гэта. То есть, не важна, што эта святая імша не была з фармуляру нядзельнага, да? Но лічыцца той абавязак выканаў удзел у нядзельнай святой імшы, хто быў альбо ў сам дзень, альбо вечарам дня папярэдняе. Тут, конечно, гадзіны не дакладняюцца, ну, вечар паняцце такое вось. Са здаровага сэнсу. Я чуў, што кансэнсус залежыць у нашай краіне, што, ну, вось, ад 3 гадзін дня, ад 5. Около 3. То есть пасля ноны, грубо кажучы. Ну, так. То есть так, вось пасля 3 ўжо можна. Ну, менш чым 3 гэта, ну, ніяк не вечар. Нават у такі снежань, як цяпер. Так, ясно. Поэтому, то есть, спокойно человек, калі удзельнічае ў адной святой імшы, абавязак у нядзельнай святой імшы выканаў. Я яшчэ хацеў спытаць адно пытанне кароткае ад мяне. Чаму свята безаганнага зашэсця пераносіцца, калі на нядзелю выпадае? Таму што нядзелю адвенту маюць больш высокі ранг. Калі б гэта была звычайная нядзеля? Сур'ёзна? Так. Калі б гэта была звычайная нядзеля, так, напрыклад, безаганнае зачацце святкавала дзесьці ў верасні. Калі б гэта была звычайная нядзеля, урачыстасць бы святкавалася. Таксама, як, напрыклад, 15 жніўня, калі ў небаўзяцці Маці Божа, у звычайны перыяд, так? Альбо урачыстасць усіх святых, альбо Петра і Паўла, альбо нават святы пана, так, перамянення пана, альбо узвышэнне святого крыжа, альбо ахвяравання пана. Усе гэтыя, калі святы ў звычайнага перыяду, калі не прыпадаюць на нядзелю, святкуюцца яны. Але нядзелі адвенту, нядзелі вялікага посту, велікодныя і Божага нараджэння маюць больш высокі ранг, таму што кожная з нядзель мае свой, ну, не так звужаць тэму, але кожная з нядзель мае свой сэнс у набліжэнні да чагосьці. Так? То есть, першая, другая, трэця, чацвёртая нядзеля адвенту – гэта, ну, як такая дарога чалавека да святаў Божага нараджэння. То есть, кожная нядзеля адвенту мае свае таксама евангелічныя чытанні, калі паглядзім. Хто ў вялікім посце вельмі важна. Напрыклад, першая нядзеля вялікага посту заўсёды Евангелія спакушэння Езуса ў пустыні. Розных евангелістаў гэта. Другая – это перамяненне. Калі год браць, это гістарычна самаранка ідзе пасля Евангелія, потом аб шляпым і аб воскрешэнні Лазара. І 6 ўжо пальмовая. То есть кожная нядзеля мае свой такое значэнне, і менавіта гэтыя нядзелі незвычайныя, яны маюць больш высокі ранг, чым урачыстасці. Таму урачыстасці, калі прыпадаюць на нядзелю, пераносяцца на бліжэйшы вольны дзень. Тут яшчэ такое наконт адвента кароткае пытанне, гэта час радаснага чакання. Так. Але многія ўспрымаюць як пост па розных прычынах. І тут простае канкрэтнае пытанне да 21-го сусветнага сабору. Ці было гэта пастом ці не? Ці вы так старое права не надта памятаеце? Ну, значыць, зноў-такі пытанне, у якім сэнсе мы кажам пра пост. Ну, пост можа быць занадта грубае слова. Так, я про это кажу. Ну, скажем так, час устрымання ад гучных забаў. Так, ён быў устрыманне. Было, да? Так, яшчэ было нават старая версія і запаведзі ў касцёле, там яно было менавіта час адвенту, ён такім лічыўся. Вось таму ўсё ж такі мы і это час фіолетавы ў касцёле, кажам. То есть фіолетавае адзенне літургічнае выкарыстоўваецца з заключэннем ратніх святых імшаў. Але хаця бачым, што ён ужо не такі, да? То есть, напрыклад, у адвенце ўспаміны абходзім, напрыклад, святога Амброзія было, цяпер будзе Ян ад крыжа, там, ці святой Луцыі, і там адпаведныя арнаты белыя, чырвоныя. Значыць, ці правільна я разумею, што нашы парафіяне, якія ездзяць у Магілёў на трыдэнскую імшу,
яны, значыць, пасцяцца падчас адвенту. А тыя, хто ездзіць на новую імшу, не пасцяцца. Ну, тут уже пасцяцца, не пасцяцца, тут уже, ведаеце, як это... Адзінае, што з адвентам было з святой імшой, бо ўсё ж такі, калі ёсць дазвол на цэлебрацыю да святой імшы, яны выкарыстоўваюць календар стары. І ў старым календары ўрачыстасць безаганнага зачацця была важнейша, чым нядзеля адвенту. І яны святкавалі ў нядзелю менавіта безаганнае зачацце. Ну, ясно. Ось, поэтому Але незалежна ад таго, якую форму імшы, звычайную ці надзвычайную, ты цэлебруеш, фактычна устрымлівацца на час адвенту ад гучных забаў ці не, ну тут уже, я так разумею, канкрэтных... Так, это ж, ведаеце, такая справа, бо... Яно як бы лагічна, што прыхільнік, скажем так, традыцыі хутчэй будзе ўстрымлівацца. Але такога прадпісання як бы і няма. Але захвочванне заўсёды не перашкодзіць ніколі. Ясно. Таксама закон 24 снежня, гэта не дзень посту, згодна з правам. Традыцыйна так. Але калі хтосьці ў гэты дзень там штосьці з'есць больш, чым трэба, граху не будзе. Так, касцёл захвочвае, традыцыя вельмі добрая, вельмі прыгожая традыцыя, вось, але зноў-такі гэта ў сэнсе такім касцёльнага права тым дзень посту, бо дзень посту это папельцовая серада і Вялікая пятніца. Ясна. Вось, астатні гэта ўжо... Дзякуй шчыра, ксёндз Дмітрый, што мы настолькі глыбока ўсё гэта прааналізавалі, сапраўды, амаль што ўсю перадачу гэтым занялі, але... Нічога страшнага, народ просвещается. Просвещается, так. Ось. І далей. Тады, можа, што вернемся на нашых біскупаў. Конечно. Ось. Нагадаю, што ў мінулай перадачы мы казалі аб тых сітуацыях, калі як функцыянуе дыяцэзія, калі ёсць нейкія праблемы з біскупам, у якім сэнсе. То есть, альбо калі ён мае перашкоду у кіраванні кафедрай, да, то есть, альбо гэта зняволенне, альбо гэта нейкая цяжкая хвароба, якая не дазваляе яму фізічным спосабам таксама кантактавацца з сваёй дыяцэзіяй, альбо калі кафедра становіцца вакантнай. Да, то есть, калі біскуп памірае, альбо калі біскуп перавозіць на іншае месца служэння і так далей. Казалі пра гэта розныя механізмы, можа, зараз іх не буду ўжо нагадваць. Вось. Але мы казалі аб тым, што па сутнасці, да, то есть, калі кафедра становіцца вакантнай, павінен быць абраны цэзіяльны адміністратар. Так, мы казалі, хто гэта можа быць, які парадак. Так, які парадак там ёсць і гэтак далей. Чым эта сітуацыя... Нават трошку закранулі, наколькі памятаю, правы мітрапаліта. Так, вось у гэтым, это адна з немногіх сітуацый, вось калі мітрапаліт мае нейкую вельмі мінімальную, але ўладу ў іншых суфрагальных дыяцэзіях. Да? То есть, калі на працягу 8 дзён калегія кансультантаў не можа выбраць адміністратара дыяцэзіі, то мітрапаліт свой улады прызначае, каго прызначыць, той ужо і будзе. Я яшчэ не памятаю, ці абмяркоўвалі мы, каму пераходзіць улады кіравання у дыяцэзіі, калі ардынарый біскуп, ну, напрыклад, пераходзіць у схізму свядома. Сітуацыя цяпер, можа, не, але гістарычна 100% такое было і вельмі шмат разоў. Не, зноў-такі, это сітуацыя, калі біскуп, калі мы кажам пра схізму або іншае, любое касцёльнае злачынства, да, то есть ёсць канкрэтнае... Не асабістыя грахі, а такое, знаеце, публічны акт. Не, так не кажам пра грахі. Тут трэба заўсёды і у біскупа, і не ў біскупа, у любога чалавека адрозніваем, скажем, форму інтэрную, форму экстэрную, да, то есть знешнія межы, унутраныя межы. Да, унутры, скажем, чалавека справа сумлення, справа грахоў, на жаль, можа быць вельмі розная. І мы гэта не ведаем, і дай Божа, што не ведаем і не даведаемся. Это чалавек, это матэрыя сакраменту споведзі. Да, чалавек біскуп, не біскуп, неважна, хто ён спавядаецца з гэтага. Ну, і калі там няма нічого такого, што там павінна толькі апостальская сталіца, альбо нават рымскі пантыфік штосьці з чагосьці звольніць біскупа, то ён функцыянуе. Цэлебруе святыя імшы, і пра гэта, то есть, конечно, это ненармальная сітуацыя. Напэўна, выключная, то есть мы про гэта не ведаем. Конечно. То есть таксама грахі кожнага чалавека мы не ведаем. Іншая справа, калі гэта пераходзіць ужо ў межы знешнія. Штосьці сказаў, неяк паступіў канкрэтна, даў, то есть учыніў злачынства кананічнае, якое мае вось канкрэтна, усе яго бачаць, усе ведаюць, хто яго здзейсніў. Ну, напрыклад, это быў біскуп, ну, сталася. І тут ужо в залежнасці ад цяжкасці злачынства, вось калі это схізма, альбо іншае злачынства супраць веры, альбо супраць маралі, тут ужо справа кангрэгацыі. І ўжо апостальская сталіца вырашае, хто будзе рабіць, што будзе рабіць. Значыць, проста хтосьці павінен паведаміць з дыяцэзіі. Так, ёсць зноў такое.
Альбо калі это біскуп, то ты мітрапаліт, калі мітрапаліт, то старэйшы суфраган. Заўсёды это дзейнічае. Так. Вось, поэтому тут справа гэтым займаецца апостольская сталіца, тут яны ўжо прымаюць свае рашэнні. А да вырашэння ён мае перашкоду кіравання? Калі гэта зноў-такі залежыць якое-то злачынства, да? То есть, калі гэта не лята сентэнцыя, то есть то, што яго адразу пазбаўляе, то пакуль рашэнне будзе прынята, то ён мае. Ясна. Вось. Далей. Права таксама гаворыць, што павінен быць прызначаны толькі адзін дэцызіяльны адміністратар, пры гэтым адхіляецца супраціўны звычай, у іншым выпадку выбар з'яўляецца несапраўдным. Гэта, канешне, хутчэй гістарычна было, што хтосьці дзесьці, можа, было 2 калегіі ці 2 капітулы, кожны свайго адміністратара выбіраў. Сёння гэта амаль... Антыадміністратар. Я думаю, што сёння гэта нерэальна. Больш таго, нават кажу, сёння інстытут дэцызіяльных адміністратараў, ён, скажам, вельмі мала жывы. Бо сёння сродкі камунікацыі настолькі хуткія, што нават калі біскуп памірае раптоўна, то апостольская сталіца ўжо праз гадзіну пра гэта ведае. Так, у нас увогуле з-за гэтай хуткасці камунікацыі назіраецца такая тэндэнцыя да агульнага монтанізму, скажам. Так, таму это раней, конечно, было там пакуль данясуць, што біскуп памёр, пакуль тыя сабяруцца, пакуль прыйдуць, это час трываў, поэтому хаця не, гэта форма існуе. І, напэўна, мае сваё прымяненне ў свеце. Нават калі ў нашай гісторыі найноўшае тое, што многія памятаюць, як раптоўна памёр біскуп Кіева-Жытомірскі некалькі гадоў таму назад на Еўхарыстычным кангрэсе ў Гродні, ён памёр раптоўна. Вось. Ён памёр у нас? Так, у нас у Гродні памёр. Вось, знаходзячы на кангрэсе Еўхарыстычным. Вось. І то есть там уже апостольская сталіца літаральна наступны дзень уже прызначыла апостольскага адміністратара. Это ўжо зусім іншае. Это ўжо не калегі кансультантаў, не дапаможныя біскупы, тут нічога не мае. Тут уже апостольская сталіца прызначае адміністратара. Вось. А пасля ўжо ідзе працэс, каб прызначыць дэцызіяльнага біскупа сёння. Таму, кажу, сапраўды сёння вельмі хутка дзейнічае ўсё. Поэтому, вось гэтае прадпісанне не ёсць, але тым не менш разумеем, што здараецца это вельмі рэдка, штораз радзей. Да? Хто можа быць выбраны адміністратарам дэцызіяльным? Сапраўдным чынам. На пасаду дэцызіяльнага адміністратара можа быць выбраны толькі святар, які дасягнуў 35гадовага ўзросту, які не быў перад гэтым абраны, прызначаны, прадстаўлены на гэту вакантную кафедру. То есть тут уже для сапраўднасці патрабуецца, каб гэты святар меў 35 гадоў. Бо калі кажа, напрыклад, пра біскупа, там права говорыць, ён павінен мець 35 гадоў, а як не мае, то што? Цяжко явіць, хто гэта дурка паклаў. Не, але як не мае, то есть папа можа прызначыць біскупа маладзейшы за 35, тэарэтычна. Але тут для сапраўднасці патрабуе. То есть адміністратар дэцызіяльны, яго выбраць не могуць маладзейшы за 35 гадоў. Вот не пап прызначае, а выбіраць святары. Вось такая. Это нюансы, конечно, вось, но але таксама ёсць, да? То есть тое, што мы, такі вяртаючыся да першай кнігі, якую мы не абмяркоўваем, але там дзе-то ўсё напісана, да? То есть у каноне, калі напраўна для сапраўднасці напісана, то гэта ёсць для сапраўднасці, да? Вот. І, канешне, дэцызіяльным адміністратарам трэба выбраць святара, які адзначаецца ведамі, пабожнасцю, разважлівасцю, і гэтак далей. То есть это такія звычайнае прадпісанне, што права дае. Далей, адміністратар выконвае абавязкі, карыстаецца ўладай дэцызіяльнага біскупа за выключэннем тых пытанняў, якія з натуры рэчы або з моцы права выключаюцца з яго кампетэнцыі. І даволі часта ў многіх прадпісаннях права ёсць, што дэцызіяльны біскуп, але не дэцызіяльны адміністратар можа зрабіць штосьці. Адносіць да капітула катэдральнага, напрыклад, і не толькі да капітула канонікаў, там, напрыклад, канцлера не можа зняць адміністратар. Капітул канонікаў і кафедральны капітул гэта хіба розныя органы? Ёсць розныя, бо капітул канонікаў можа не толькі кафедральны, можа быць яшчэ калегіяцкі. Не ў нашай дыяцэзі. Пакуль у нас адзін капітул. Але можа быць у дыце з некалькі капітул. Я не ведаў пра гэта. Так, можа быць некалькі капітулаў, і не абавязкова кожны будзе... То есть адзін будзе катэдральны, пры катедры астатнія будуць калегіяцкія. І ўжо на заснаванні калегіяцкага капітула не патрэбна згода апостольскай сталіцы. На кафедральны трэба, а на астатнія не. Это ўжо зноў такі нюансы. І напэўна, такі канон, які гаворыць вельмі важную рэч, што пры вакантнай кафедры не трэба ўводзіць нічога новага.
Понятно, то есть не то, что заборонено, Не, ну гэта что логично. нельзя, да? То есть сама форма існавання, сама патрэба існавання дэцызіяльнага адміністратора показывает, что эта ситуация часовая. Эта ситуация, правда, часовая, поэтому при ёй не трэба уводить ничего нового. То есть администратор функционует для администрования дарами дієцезії. Да? То есть то, что есть, падтрымлівае жыццё дієцезії. Так, некаторыя выпадкі можа надзвычайныя можа ён вырашыць, вось, ну, але звычайна такая вот ситуация есть. Да? Таксама ён мае абавязак рэзідэнцыі, то есть павінен пражываць у діецэзіі, таксама павінен служыць імшы за народ, пра які мы таксама казалі, это абавязак пробашча і біскупа, таксама дэцызіяльнага адміністратара. І абавязкі ягоныя спыняюцца натуральна, калі новы біскуп уступае ў валоданне діецэзіі. Вось. Ну, такія вот рэчы, якія так, можа, добра, што мы сёння так на этом трошкі, можа, застанавіліся. Чаму? Таму што наступны раз уже пачнём размову аб касцёльных правінцыях, метрополиях, митрополитах и все, что этим связано. Мы размаўлялі ўжо пра некаторыя структурныя адзінкі, мы размаўлялі пра апостальскія адміністратуры, тэрытарыяльныя прэлатуры, аббацтва. Так, про то, что называется мясцовыми костелами. Да, то есть это передусім дієцезія, кроме гэта и апостольский викариат, апостольская префектура, территориальное аббатство, территориальная прелатура. А теперь пойдем уже, это митрополит уже згрупаванне мясцовых костелов. Ну так, але митрополия не з'яўляецца адзіным мясцовым костелом. Правда же? Митрополия складаецца з некалькіх. Это вельмі важно, потому что у наших, ну, я не ведаю, як у грэка-каталікоў, хотя там цяжка, там складана зусім. Там як бы сумясцілі дзве сістэмы, адну на адну наклалі. Але гістарычна ва ўсходніх цэрквах, то митрополія, яна як бы ого-го. Там ёсць там розныя рэчы. Ого-го, якія правы ў митрополіта. Так. І таксама ў праваслаўнай царкве. Так, я про іх кажу. Правы митрополіты мы будзем разбіраць, калі будзем митрополію? Конечно, все будем. Просто вельмі часта гэта вядзе да таго, што митрополіт успрымаецца такім number one in метрополія, скажем так. Ну, ён ёсць number one метрополія. Але ён не мае все ж таки улады ў іншых дыяцэзіях. Вельмі мінімальна. Вот про одну еще не казалі. Ну, так. Калі там не могуць выбраць, то ён прызначаны. Ну, это ведаеце, каб это, во-перше, вакант кафедры біскупскай раз там много гадоў. Пасля каб яшчэ не дагаварыліся, то ўжо трэба пастарацца. Ну так, але тым не менш фактычна не мае. І канферэнцыя таксама будзе ў нас потым. Так, таксама будзе. Просто гэта органы, якія існуюць, пра якія мала чаго вядома, і было б цікава паслухаць. Ну, паважаныя слухачы нашага кананічнага шоу, запрашаем вас, так сказаць, задаваць пытанні і надалей. Вельмі цешымся з кожных пытанняў, у тым ліку проста нават з абрадавых, таму што быццам бы заўсёды адказваем, але яно заўсёды актуальна, і вельмі добра, што паўтараем, таму што, значыць, рэальна дапамагаем, так сказаць, выконваць усё, як мае быць. Шчыра дзякуем за тое, што глядзіце і слухаеце нас. Сустрэнемся праз... Калі мы сустрэнемся? Просты дзень. Калі ўсё будзе добра. Так. Ну, з Богом. Вы слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрием Пухальскім.